Як рабілі беларускі дубляж Німоны. Железно. Здароў, з вами Ягор, стваральнік праекту «Мой родны гук». І я раскажу, як мы гэта зрабілі і чаму ўвогуле было вырашана рабіць менавіта дубляж. Тут зыгралі два фактары. Першы. Пасля таго, як у нас аказаўся пераклад, а заказчыка не аказалася. Так, мы можам агучыць што заўгодна, калі ёсць заказчык. Нам трэба было неяк здзівіць гледача, каб сабраць грошы. Другі. Літаральна за тыдзень да збору большасць нашых акцёраў прайшлі міні-курс ад Андрэя Бібікава, менавіта па дубляжы. Вучыліся правільна дыхаць, трапляць у вусны, рабілі дамашкі і вось гэта вось усё. Бо нехта, спадар Хофман, нарэшце убачыў мяне! І мне асабіста вельмі карпела як мага хутчэй усе гэтыя новыя навыкі і прымяніць. А тут яшчэ і тое са сваім перакладам вельмі трапна з'явілася. Твоя памагатая прыбыла. Пераклад, дарэчы, прыйшлося пералапаць, прычым некалькі разоў падчас рэдактуры.